Вітанкі-бляшанкі. Гэта была цікавая замова. Сам замоўца нам прынёс у майстэрню вось такія выкройкі усялякія. То бок не прыйшлося нам ламаць галаву з геаметрыяй, лекала. І вось трэба была такая накрыўка на комін. Бо зараз на даху там ёсць нейкая такая гумовая штука, якая выглядае недарэчна, і было прынята рашэнне зрабіць ось такой уклёпыш. Быў зроблены ён на вядзерны фальц. То бок, калі падняць нават за гэтую штуку, там усё зафальцована. Ну вось неяк так. Было цікава і цяжка.